Колькі баблішка зарабілі молчат дома на рекламе Twix. Галоўны хіт менскіх постпанкераў «Судна» загучаў у рэкламе сусветна вядомага печыва з карамеллю і шакаладам. Рэклама відовішная, трохі ўсратая, ну, як мы любім. Але колькі капустачкі змаглі накасіць беларусы, узяўшы ўдзел у гэтай рэкламнай кампаніі. Зараз усё раскажу, а вы тым часам можете падпісацца, зазірнуць у мой тэлеграм-канал і падтрымаць беларускую музыку донатам, спасылка на Buy Me Coffee ў апісанні. Зразумела, што умовы, лічбы і падрабязнасці гэта камерцыйная тайна, але падобныя здзелкі адбываліся і раней. Таму давай успомнім, хто з рок-гуртоў ужо супрацоўнічаў з брэндамі ежы і што з імі было далей. Што мы маем? Twix – гэта глобальны бренд, які належыць Mars Incorporated, а «Судна» – гэта ўжо міжнародны хіт з мільярдамі праслухоўняў, праглядаў, згадак. У глобальнай рэкламе выкарыстоўванне вядомай песні можа каштаваць ад 75 тысяч до 200 тысяч за адзін трэк. Напрыклад, амерыканскі інді-гурт The Shins у пачатку нулевых атрымаў такі ганарар ад Макдональдс, што фронтмен змог набыць дом, пабудаваць там студыю і фінансаваць тур. And of course, a first French fry. Брытанцы Los Campesinos распавядалі, што іх песня, выкарыстаная ў рэкламе Budweiser, забяспечыла існаванне гурта на пару гадоў наперад. І самы свежы прыклад. Некалі хайповыя панкі Turnstile пасля рэкламы Taco Bell сталі значна больш вядомымі і трапілі ў намінацыю на Грэммі. Такім чынам, калі молчат дома нават атрымалі мінімальны прайс па заходніх мерках, ну, скажем, 50-70 тысяч, гэта ўжо велізарны буст для беларускай пост-панк-групы. І не забываем пра непрамыя бонусы. У свеце, дзе ўвага, гэта валюта, такі ўсплёск інтарэсу з боку карпорацый можа быць даражэй за любы ганарар.